Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, радуюся нашай новай магчымасці паразмаўляць пра тое, што не абмяркуеш з мужам, чым не падзеліся з дзецьмі, толькі ў жаночым коле. Важная тэма для кожнай жанчыны – стасункі з мужчынам. Нават калі яго яшчэ няма ў вашым жыцці. Кожная дзяўчынка, якая мае Барбі, марыць і пра Кена. З маленства мы плануем сваё вяселле ў прыгожай белай сукенцы. Гуляем у дочкі маці і пячэм пірагі ў пясочніцы будучаму мужу. Але калі вырастаем, аказваецца, што адносіны гэта не так проста і радужна, як падавалася ў дзяцінстве, што яны патрабуюць пастаяннай працы і не заўсёды падуладныя нашым уяўленням. Вывучаць стасункі будзем на падставе кнігі самай паспяховай і ўплывовай хатняй гаспадыні Амерыкі Хелен Анделін, аўтара бестселлера «Зачараванасць жаноцкасці». У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Спачатку распавяду пра аўтарку і яе шлях. Хелен Анделін нарадзілася ў 1920 годзе ў ЗША. Будучага мужа Обры Анделіна яна сустрэла ва ўніверсітэце, дзе вывучала хатнюю эканоміку. У 22 гады выйшла замуж і праз 20 гадоў сямейнага жыцця пачала дзяліцца сваім досведам з іншымі жанчынамі. Кансультавала сем'і, раскрывала таямніцу шчаслівага шлюбу. З мужам Обры Хелен пражыла 57 гадоў, пакуль смерць не разлучыла іх. Яны выгадавалі разам 8 дзяцей. Вось што распавядае Хелен пра іх адносіны. Знаходзячыся ў свеце бізнесу, ён меў шмат магчымасцяў звяртаць увагу на сакратарак, калі б ён гэтага пажадаў. Але я ніколі не думала пра гэта. Ён праводзіў увесь свой вольны час дома і нават калі з'язджаў, заўсёды стараўся вярнуцца на дзень раней. А калі я з'язджала на тыдзень, ён ставіў мае чаравікі ля задняга ганку, каб бачыць іх кожны раз, калі выходзіў у двор. Ён пісаў мне: «Ты радасць майго жыцця». Але я не была бясколернай і пасрэднай асобай, я была цікавым чалавекам. У 1962 годзе на яе першы сямейны курс прыйшлі 8 чалавек. З часам аўдыторыя вырасла да 170 чалавек. Адны хацелі вярнуць жарсць у адносіны, іншыя ратавалі шлюб ад разводу. У кнізе апісана шмат прыкладаў перамененых жыццяў. Цяпер мы называем гэта кейсамі. Але на практыцы іх было яшчэ больш. Уратаваных шлюбаў, зяючых жанчын, захопленых мужчын і узгадаваных у любові дзяцей. Ужо праз год ад пачатку курсаў у свет выйшла кніга «Зачараванасць жаноцкасці». Першае выданне разляцелася імгненна, а жадаючых прайсці курс стала так шмат, што давялося далучаць іншых настаўнікаў. Лекцыі арганізоўвалі ва ўніверсітэтах і цэрквах. Запыт на кнігу быў такім, што муж пісьменніцы адкрыў сваё выдавецтва. Разам яны ездзілі з прэзентацыямі па свеце, давалі інтэрв'ю, удзельнічалі ў праграмах. На цяпер прададзена больш за 3 мільёны асобнікаў на розных мовах. «Завіце мяне як заўгодна», – казала спадарыня Анделін, дзелавой жанчынай, прафесіяналам, які зрабіў кар'еру, ці працуючай жонкай, але я ніколі сябе такой не лічыла. Для мяне гэта служэнне заўсёды было справай міласэрнасці. Жыццё шматлікіх жанчын, дзякуючы гэтай кнізе, змянілася да лепшага. Мае асабістыя ахвяры таго вартыя, але свой шлюб і сям'ю я заўсёды ставіла на першае месца. Быць жанчынай – дар Божы. Хелен Анделін была хрысціянкай, і ўсе свае кнігі, а таксама сямейнае жыццё і светаўяўленне базавала на Божым слове. Я прапаную вам некаторыя цытаты з яе кнігі і запрашаю разам паразважаць над імі. Ну што, памочнік, зачытай, калі ласка, урывак з кнігі «Зачараванасць жаноцкасці». Мне не складана, чытаю. Гэтую думку варта было б засвоіць усім жанчынам на зямлі. Няма іншай такой жа важнай і асноўнай якасці.
у ёй сутнасць разумення мужчыны. Вы павінны прымаць яго такім, які ён ёсць. Гэта азначае, мы прызнаём яго чалавекам, які, як і ўсе, у нечым добры, у нечым дрэнны. Калі ён сам захоча змяніцца, гэта яго права. Нас ён задавальняе такім, як ёсць. Стаўся да іншага так, як хочаш, каб ставіліся да цябе. Якая жанчына не марыць, каб яе прымалі. І тады, калі ты згатавала на абед першае, другое, дэсерт і кампот, і тады, калі ў лядоўні пуста, калі ты выпраменьваеш шчасце і лёгка пераключаеш капрызнага дзіцёнка на нешта цікавае, і тады, калі сама ўпадаеш у гістэрыку ад чарговых капрызаў малечы. Ты хочаш, каб цябе аднолькава прымалі і стройнай, і з лішнімі кілаграмамі, і вясёлай, і з беспрычыннымі слязамі, аднолькава любілі і бадзёрай, і стомленай, прыгожай і ў няўдалым вобразе, вясёлай і раздражнёнай. Аўтар падкрэслівае, што непрыманне для мужчыны роўнае адчуванню жанчыны, што яе не кахаюць. Далей яна піша: мужчыны вельмі ганарлівыя. Яны ведаюць свае слабасці, але хочуць, каб вы бачылі іх лепшы бок. Памятайце, для мужчынскага шчасця важнае захапленне, якое дэманструе жонка. Гэта яго хлеб надзённы. Спадарыня Анделін называе 5 прычын, з якіх лепш не спрабаваць выправіць свайго мужчыну. Першая прычына – гэта стварае праблемы ў шлюбе. Другая – гэта можа забіць каханне. Трэцяя – гэта не дапамагае. Чацвёртая – гэта можа абурыць мужчыну. І пятая – яшчэ раз, гэта стварае праблемы ў шлюбе. Давайте разбярем іх падрабязней. Вы калі-небудзь спрабавалі змяніць свайго мужчыну? Прывучыць яго акуратна складаць вопратку ў шафе, не спазняцца ў госці да вашай мамы, не вымаўляць гэта дурацкае слова «паразіт», не закатваць так вочы, калі вы набылі новую вазу. Гэта як атакаваць лодку, у якой ты сама ж плывеш. Крытыка сапраўды разбурае стасункі і забівае каханне. Мужчына не хоча дарыць кветкі жанчыне, якая яго піліць, не здольны цаніць яе і казаць кампліменты. І пакажыце мне хаця б аднаго мужчыну, якому заўвагі жонкі дапамаглі выправіцца. Паслухае і зробіць цалкам наадварот, бо жаночая крытыка выклікае ў мужчыны пратэст. Ён можа і сам хацець перамен, але будзе адмаўляць іх з прынцыпу. Аўтар лічыць, што мужчына можа змяніцца толькі ў адным выпадку, калі ён сам гэтага захоча. Іншыя людзі могуць рабіць яму заўвагі, даваць парады, але жанчына, якую ён кахае, мусіць прымаць яго цалкам. Хелен Анделін прапануе 4 крокі для прыняцця. Першы – перастаць быць ханжой. Не быць крывадушнай, не прыкідвацца добранькай у стаўленні да мужа, маючы пры гэтым свой падступны план. Не маскіраваць свае эгаістычныя матывы пад выглядам клопату. Другі крок – глядзець на лепшы бок мужчыны. Як для фота ёсць працоўны бок знешнасці, ужо вывучаная поза, у якой вы атрымліваецеся лепш, так і ў характары мужа знайдзіце яго працоўны бок. Канцэнтруйцеся на яго годных рысах. Трэці крок – не прыводзьце ў прыклад іншых мужчын. Не параўноўвайце яго ні з кім, нават калі вам падаецца, што гэта нармальна і нічога страшнага. Для вас не, а для мужчыны гэта удар пад дых. Чацвёрты. Кажыце яму, што вы яго прымаеце. Так і самі хутчэй паверыце, і мужчыну не трэба гадаць, што адбываецца. Прамаўляйце ротам. Напрыклад, я так рада, што менавіта ты, мой муж, такі, які ёсць. Я не разумела цябе і крыўдзіла раней, але я хачу выправіць свае памылкі. І галоўнае, каб словы не разыходзіліся з дзеяннямі.
Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Сёння мы вучыліся прымаць мужчыну такім, які ёсць. У наступнай праграме пойдзем далей, навучымся захапляцца мужам па кнізе «Зачараванасць жаноцкасці». А пасля музычнай паўзы паглядзім, што пра сужонскія адносіны кажа Біблія. Хвіліны цяжкія жыцця, калі засталася зусім адна, далонь сваю мне працягні, душу маю аздараві. Я спадзяюся на цябе, як птушаняе ў тваім гняздзе. А чую я той клопат твой, бо пані ты заўжды са мной. Застанься са мною, адарі сваёй цяплынёю. Не пакінь мяне, не пакінь мяне. У хвіліны цяжкія жыцця, калі засталася зусім адна, далонь сваю мне працягні, душу маю аздараві. Застанься са мною, адарі сваёй цяплынёю. Не пакінь мяне,
этой кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Гэта праграма «Жанчыны надзеі», і сёння мы размаўляем пра асноўныя, самыя важныя прынцыпы ў адносінах мужчыны і жанчыны. Разабралі адзін са складнікаў па меркаванні амерыканскай хрысціянкі першай паловы 20-га стагоддзя Хелен Анделін «Прыняцце». А цяпер вывучым месца з Бібліі пра сужонскія стасункі. Пасланне да эфесцаў, 5 раздзел, з 22 верша. Жанчыны, падпарадкоўвайцеся мужам сваім як Господу, бо муж ёсць галава жонкі, як і Христос галава царквы, і ён жа збаўца цела. Але як царква падпарадкоўваецца Христу, гэтак і жонкі сваім мужам ува ўсім. Мужы, любіце жонак сваіх, як і Христос палюбіў царкву і выдаў сябе за яе, каб асвяціўшы яе, ачысціўшы абмыццём водным у слове, каб паставіць яе сабе слаўную царкву, без плямы ці заганы ці чаго падобнага, але каб яна была святая і беззаганная. Пакуль спынемся тут. Здаецца, ўсё проста, толькі два дзеянні. Жонкі, падпарадкоўвайцеся, мужы, любіце. Проста ды няпроста. А калі муж не мае рацыі? Нельга так казаць, Таня. Муж заўсёды мае рацыю. Ну, добра, напрыклад. Жонцы патрэбна новая швабра, але няма часу выбрацца па яе. І тут яны з мужам апынуліся непадалёк ад гаспадарчай крамы. Яна прапануе зайсці па швабру, а муж адмаўляе. Чаму? У яго няма прычын адмовіць. Гэта ў цябе няма, а ў мужчыны можа быць шмат прычын. Ён можа стаміцца, можа спяшацца, а можа ўжо замовіў дастаўку швабры дадому і не хоча псаваць сюрпрыз. І ўрэшце рэшт ён можа проста не хацець зараз выбіраць швабру. Гэта дастаткова важная прычына. Значыць, трэба паслухацца. Я падпарадковваюся свайму мужчыну нават тады, калі мне падаецца лагічным зрабіць па-іншаму. Тым самым падкрэсліваю яго аўтарытэт. Аўтарытэтны мужчына заўсёды нясе адказнасць. Насамрэч, ім падабаецца несці адказнасць. Яны створаныя для гэтага. А калі мы парушаем іх загады, мужчына здымае з сябе адказнасць. Паверце, калі побач пакорлівая і паслухмяная жанчына, для якой слова мужа важнейшае за яе ўласныя жаданні, муж сам разбярэцца з гэтай швабрай і іншымі больш важнымі справамі. Калі жонка непаслухмяная ў дробязях, яна непаслухмяная і ў сур'ёзнай сітуацыі. Яна прызвычайваецца абапірацца на свае жаданні. У адносінах гаспадарыць эгаізм. А гэта, дарагія дзяўчаткі, антонім любові. Не нянавісць, а эгаізм. Ён характэрны ўсім людзям, насамрэч. Мы хочам, каб не мы, а нам. І вельмі цяжка ад яго пазбавіцца. Якраз сямейныя стасункі дапамагаюць. Господ ведае праблему чалавека і таму дае нам такую іерархію. Жонка падпарадкоўваецца мужу, як царква Христу. Гэта эфектыўны спосаб перамагаць эгаізм. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць, не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Свабодалюбівыя дзяўчаткі, не спяшайцеся засмучацца. Бог, наш любячы тата, не прыдумвае для нас кепскія правілы. Ёсць дзве умовы падпарадкавання мужу. Па-першае, ён павінен любіць вас, як Христос царкву, гатовы аддаць за вас сваё жыццё. Чытаем далей у пасланні да эфесцаў. Гэтак павінны мужы любіць сваіх жонак, як целы свае. Хто любіць жонку сваю, самога сябе любіць, бо ніхто ніколі не меў нянавісці да цела свайго, але жывіць і грэе яго, як і Господ царкву. Ці клапоціцца муж пра вас, як пра сваё цела, якое водзіць у спортзал, харчуе добрай ежай, укладае на канапу і дае выспацца? Мужчыны вельмі берагуць сябе. Да жонкі мусіць ставіцца так жа. На такіх умовах не складана слухацца мужа, праўда?
Жонка спраўджвае Божую задуму адносна яе ролі, калі муж спраўджвае сваю ролю святара сям'і, становіцца яе лідарам, клапоціцца і адказвае за духоўнае развіццё. І другая рэч, якая дапамагае нам быць паслухмянымі, гэта параўнанне, якое пакінуў Господ, адносіны паміж Ісусам і царквой. Пад царквой маецца на ўвазе не будынак і не канкрэтная супольнасць, прыход, парафія. Царква – гэта ўсе вернікі, народ Божы. Мы ёсць царква Божая. А цяпер падумайце, што для вас значыць Ісус. Вось такое ж стаўленне ён просіць да мужа. Слухацца не таму, што загадалі, а таму, што хочаш. Падпарадкоўвацца не таму, што так трэба, а таму, што давяраеш. Ведаю, што гэтая тэма няпростая, сітуацыі ў жыцці розныя, і для многіх гэта камень спатыкнення, але давайце пачынаць з малога і не спадзявацца толькі на свае сілы. Самы час памаліцца. Отец Нябесны, дзякуй Табе за нашых мужоў, тых, якіх мы ўжо сустрэлі, і будучых, якіх Ты запланаваў для незамужніх дзяўчат. У Цябе ёсць найлепшы план для кожнай і на ўсё свой час. Прашу Цябе, дай нам мудрасці быць добрымі жонкамі, паслухмянымі, пакорлівымі. Дай, Господі, паважаць нашых мужоў, захапляцца імі, навучы прымаць не толькі добрае, але і тое, што мы не можам змяніць. Дабраславі нашых мужоў быць паслухмянымі Табе, а нам упакорвацца іх мудрасці і волі. Господі, не пакінь нас адных будаваць адносіны, але будзь трэцяй ніткай, з якой яны не парвуцца. Няхай нашыя сем'і і стасункі паміж мужам і жонкай праслаўляюць Тваё святое імя. Амен. Скарбонка. Сёння ў нас жаночая паэзія, іншай і быць не магло. Папрасіўся верш маёй улюбёнай паэткі Яўгеніі Янішчыц. Яе творы узнёслыя, летуценныя, лёгкія, такія празрыстыя, але адначасова поўныя болю і скрухі. У гэтым столькі жаноцкасці. Сама Яўгенія Янішчыц не была шчаслівай у асабістым жыцці, і яе інтымная лірыка пра невыносны боль расстання. Верш, які я хачу зачытаць, завецца «Вольная жанчына». Глядзеў, калі ішла праз поле, сачыў, як знікла ў бары, і адпусціў яе на волю, бы рыбку пушкінскі стары. Ды спадзяваўся ўсё, што прыйдзе, адумаецца, прыплыве, чакаючы, узненавідзеў сябе самога і яе. А што ж было з маленькім сэрцам, і нёс куды вясновы шал, як выбар між жыццём і смерцю яе нязгасны ідэал. Кругі расстання пад вачыма, дарог няўтульныя лаўжы. Навошта ж воля для жанчыны, калі ёй цэлы свет чужы? Вольная і незалежная жанчына вымушаная быць моцнай. А жанчына, якая вучыцца прымаць і падпарадкоўвацца, змагаецца са сваім эгаізмам і паважае мужа, мае магчымасць праяўляць сваю прыродную пяшчоту, быць слабай і раскрывае абарончую сілу мужчыны побач. Навошта ж воля для жанчыны, калі ёй цэлы свет чужы? Дарагія дзяўчаткі, я, Тацяна Немчанінава, зычу нам усім вучыцца быць добрымі жонкамі, мець плады на гэтай ніве і спажываць іх у радасці разам з мужам. У наступным выпуску працягнем даследаваць зачараванасць жаноцкасці. Няхай Господ вядзе вас. Сустрэнемся праз тыдзень. Ты ведаеш сэрца маё, ты ведаеш думкі, з якімі няпроста. Ты ведаеш всё, што напаўняе мяне. Ты мой Господ, ты ведаеш сэрца маё.
ведаєш думки, з якими няпросто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь, твои пальцы меня лепили дотыки. Мяне будили твои очи, мною захоплялись твои сны. Мне так усмехались. Ты ведаешь сердце мое. Ведаєш думки, з якими няпросто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь, ты ведаешь сердце мое. Ты ведаешь сердце мое, Бог мой. Ты ведаешь думки, ты ведаешь все мои думки, всякие меня просто. Дренные и добрые, ты все ведаешь, майте. Ведаешь все, что наполняет. Ты ведаешь, якая я